Вітаю, вы глядзіце «Свабода Прэміум», для вас працуе прадзед Дмітрый Гурневіч, а сёння на сувязі са мною праз Zoom Юрый Губарэвіч, адказны за рэгіянальнае развіццё ў народным антыкрызісным кіраўніцтве Паўла Латушкі, а таксама лідар руху за свабоду і сябра асноўнага складу Коардынацыйнай рады. Спадар Юрый, прывітанне. Дзень добры. Я думаю, што тыя, хто глядзіць часта канал «Свабода Прэміум», прынамсі гасцей з Варшавы, пазнаюць вось гэты інтэр'ер за вами, хаця сёння там жалюзі, тым не менш, гэта сядзіба, я так разумею, антыкрызнае кіраўніцтва ў Варшаве. Вы зараз знаходзіце ў Варшаве, скажыце, гэта нейкая камандзіроўка, ці все-таки вы вырашылі з'ехаць з Беларусі, як ужо, ў прынцыпе, многія палітычныя дзеячы зрабілі да вас? Ніякіх планаў з'язджаць з Беларусі у мяне няма. Тут літаральна некалькі дзён, так бы мовіць, паразмаўляць пра пэўныя планы. Ну, першую чаргу, што тычыцца таго накірунка, за які я адказваю. Сустрэцца са старымі знаёмымі сябрамі, бо вы абсалютна слушна кажаце, што зараз вельмі шмат актыўных людзей, яны вымушаны пакінуць былі Беларусь. І, канешне, вось пабачыць іх, абмеркаваць актуаліі, планы, гэта таксама вельмі важна. Не боитесь, что эта командировка затрымаецца, таму што Павел Павлович Латушка таксама ехаў у Польшу на некалькі дзён на эканамічны форум у Крыніцу? Я уже не першы раз на кароткі тэрмін пакідаю Беларусь. Ну, конечно, тут прадказаць нашу ўнутраную сітуацыю немагчыма, бо людзей затрымліваюць, кідаюць на розныя тэрміны, заводзяць крымінальныя справы абсолютно беспадстаўна. Но, тым не менш, мне асабіста баяцца няма чаго. Я ніколі не парушаў закон, нават тыя лукашэнкаўскія законы, якія у нас ёсць абсолютно недэмакратычныя. І в этой сітуацыі я лічу, што маю права на свабоду перасоўвання, якая таксама, на жаль, абмяжоўваецца. Дарэчы, а у вас які статус ёсць у сувязі са справай Коардынацыйнай рады, ці вас пакуль не выклікалі? Як і ва ўсіх іншых сябраў асноўнага складу Коардынацыйнай рады, гэта сведка, ну, за выключэннем прэзідыума, бо супраць гэтых людзей якраз такі справу і распачалі. Порядка 50 чалавек у асноўным складзе, і, напэўна, ўжо падаўляльная большасць з іх прайшла праз допыты ў следчым камітэце. Асабіста я з гэтым сутыкнуўся на пачатку верасня, калі быў выкліканы вось літаральна на першым этапе разгортвання гэтай справы. Юрий, вот мы зараз перейдем до нагоды этой размовы. Я просто скажу, что это план региональных развития, над яким вы працуеце у команде Павла Латушки. Але спочатку все-таки расскажите для тех, кто не ведает, принамсі я не ведаю, чему вы долучились до команды Павла Латушки. Все-таки Павел Павлович, как бы там ни было, это был и чиновник. Вы, так бы мовить, оппозиционер со стажем, у добрым сенсе этого слова. Человек, який заўсёды супраць сістэмы, принамсі, вот, ну, апошнія больш за 10 гадоў, што я вас ведаю, выступаеце. Як вы себе адчуваеце вось у гэтай кампаніі, дзе ёсць там і былыя амбасадары, некія былыя чыноўнікі, супрацоўнікі Савета бяспекі? Што вас прымусіла это зрабіць? Зараз мы все аб'яднаныя адзінай мэтай, гэта перамены ў Беларусі, гэта як мага хутчэйшае вяртанне да нармальнага жыцця і вяртанне народу права прымаць рашэнні ва ўласнай краіне. Таму тут все тыя людзі, якія, не гледзячы на іх ранейшы бэкграунд, якія сёння цвёрда стаяць на гэтых мэтах, яны просто складаюць адзіную сілу. Тут можна казаць і пра Коардынацыйную раду, якая таксама складаецца з вядомых людзей і з бізнесу, з культуры, з тых, хто меў дачынення і да дзяржаўных пасадаў. Но унікальнасць пляцоўкі НАО, напэўна, у тым, што Павел Латушка здольны аб'яднаць людзей рэальна з розных сфераў. І тут няма нейкага перакосу ў бок былых чыноўнікаў, бо тут арганічна дапаўняецца новымі людзьмі, якія прыйшлі ў пратэст у мінулым годзе з бізнесу, з розных сфераў недатычных палітыкі. Ну і натуральна, што вось мой удзел гэта таксама пэўнае унесенне балансу дзеля таго, каб была спадкаемнасць у працы па дэмакратызацыі Беларусі. На сайте NAO Belarus.org уже ёсць такі як бы план развіцця рэгіянальнага, над якім вы працуеце. Там уже такія асноўныя тэзісы, як бы і выбары мясцовыя, зразумела, не прызначэнне кіраўніком краіны, а непасрэдны выбор людзей, большы ўплыў на ўсё гэта. Гэта, ў прынцыпе, ўжо шмат гадоў абмяркоўваецца, ну, тымі людзьмі, прынамсі, якія сочацца палітыкай у Беларусі. Вось такая адміністрацыйная рэформа, вы таксама і прапануеце. Але калі коротка, вы патлумачыце людзям, чаму гэта павінна змяніць якасна іншае жыццё ўвогуле. Уже не кажучы пра тое, што гэта пакуль скура не забітага мядзведзя, тым не менш. Чаму ўсе гэтыя інструменты, яны нешта новае, якасна прынясуць лепшае? Рэформа, она будзе вырашаць цэлы комплекс задачаў па нармалізацыі жыцця ў беларускіх рэгіёнах, якое
вельмі далёкае ад ідэальнага. Тут про это таксама можна вельмі доўга разважаць, але што тычыцца канкрэтных прапановаў, мы сталі спадкаемнай сістэмы Савецкага Саюзу, калі дастаткова буйныя вобласці, 6 абласцей для былой беларускай СССР, гэта выглядала неяк нармальна на фоне такога ж падзелу ў суседніх рэспубліках. Зараз гэта сістэма безнадзейна састарэла, і мы бачым проста лішні ўзровень, бо ёсць вобласці, раёны і сельскія тэрыторыі, гэта тэма. Мы бачым, што частка рэгіянальных цэнтраў, дастаткова буйных гарадоў, якія аддзеленыя ад сваіх абласных цэнтраў адлегласцю 200-250 кіламетраў, яны арганічна будуюць эканамічныя сувязі з такімі ж гарадамі ці абласнымі цэнтрамі, ўжо з суседніх абласцей. То есть сістэма не працуе, гэта адзін момант. А другі момант – это залішняя бюракратыя, бо гэта трэцяя праслойка, гэта ізноў-такі трохузроўневая сістэма кіравання міліцыі, трохузроўневая сістэма вертыкалі, трохузроўневая сістэма судоў і гэтак далей, гэтак далей. Гэта каласальная армія чыноўнікаў, якія проста дублююць функцыі адзін аднога. І в дадзенай сітуацыі для нас рэформа азначае і скарачэнне бюракратычнага апарату, і таксама набліжэнне гэтых гаспадарчых сувязяў, канцэнтрацыі іх вакол арганічна склаўшыхся тэрыторый буйных гарадоў па Беларусі. Прыблізна 16 такіх цэнтраў можна выдзеліць на нашай мапе. Які вось самыя асноўныя змены, на вашу думку, якія павінны быць праведзеныя, скажам, пры ідэальным якім варыянце змены ўлады у гэтым сэнсе рэгіянальнага развіцця? Натуральна, это перш за ўсё вяртанне людзям права на прыняццё рашэнняў на мясцовым узроўні. Бо дзіўна адбываецца, калі большасць тых рашэнняў, якія датычацца непасрэдна жыцця чалавека, наладжвання бытавога абслугоўвання, дарогі, інфраструктуры і гэтак далей, яны проста прымаюцца альбо на нейкім высокім узроўні, дзе не дагрукацца, альбо яны прымаюцца тымі органамі, якія не фармуюцца непасрэдна. Гарад жыве сваім жыццём, то ён павінен мець гарсавет і пажадана мэра, рэальнага мэра людзьмі. Таму рэформа сістэмы мясцовага самакіравання гэта ў першую чаргу. Таксама яна павінна спалучацца з рэальнай выбарнасцю органаў мясцовай улады. Советы, тут мы говорим уже про свободные выборы, про это таксама можно долго не размаўляць, все ведаюць, что гэта такое. И роля советаў павінна быць вышэйшая за ролю выканкамаў. Выканкамы для выканання рашэнняў, няцяра гэтых рашэнняў. Я вось днямі праглядаю якраз такі тэлеграм-канал, прымеркаваны да ўсебеларускага сходу, які мае адбыцца ўжо праз пару тыдняў, і там я заўважыў, это такая аб'ядноўваючая нітка, которая злучае ўсіх гэтых чыноўнікаў, якія выказваюцца там. Это про тое, што павінны быць павялічаныя якраз паўнамоцтвы такіх мясцовых уладаў. Вы думаеце, што магчыма і на ўсебеларускім сходзе, не ведам, якія там яго паўнамоцтвы да канца яшчэ будуць, але тым не менш гэтае пытанне таксама будзе выносіцца, і тут магчыма у вас некую такую першынства будзе адабранае. На жаль, з іх боку, это просто такая састарэлая песня, якую перыядычна згадваюць і спяваюць уже апошніх гадоў 10. Тут можна пачаць ад самого Лукашэнкі, які абяцаў падзяліцца паўнамоцтвамі прэзідэнцкімі, якраз такі размеркаваўшы іх на парламент і в першую чаргу на органы мясцовай улады. Гэта маё стаўленне да вось гэтага сходу, гэта мерапрыемства, якое проста в іх разуменні прымусіць людзей адцягнуць увагу ад тых першапачатковых праблемаў, якія ёсць зараз перад Беларусю, а менавіта ад вяртання ў рамкі законнасці, ад расследавання ўсіх злачынстваў, ад надання людзям права выбіраць кіраўніцтва дзяржавы, выпуск палітвязняў і гэтак далей. То есть я б не чакаў вялікіх зрухаў і нейкіх рашэнняў ад народнага сходу, это хутчэй будзе дэкларатыўныя пасылы, якія не будуць рэалізаваныя. Да рэчы, вось у гэтым плане ў вашым ёсць таксама такі пункт, як прыцягненне да адказнасці мясцовых чыноўнікаў, і вы там будзеце, так разумею, заклікаць або выяўляць іх, называць, і як што это будзе адбывацца, ці тут нейкія працэдуры, ці гэта проста ўжо ў рамках тых інструментаў адзінай кнігі рэгістрацыі, ўсё, што існуе? Перш за ўсё, мы абапіраемся на беларускае заканадаўства, і там ёсць судоўныя артыкулы крымінальнага кодексу, якія прадугледжваюць адказнасць і за фальсіфікацыю выбараў, і за перавышэнне службовых паўнамоцтваў, і за аказанне нейкага пераследу па палітычных матываў, ціску на людзей.
На жаль, такіх фактаў вельмі шмат, але сённяшняя правая сістэма нават не хоча даваць ім ацэнку, не праводзіць расследаванні, не ўзбуджаць крымінальныя справы. Ну, тым не менш, я перакананы, што грамадзяне маюць права сведчыць пра падобныя факты, збіраць інфармацыю, звяртацца як і в сённяшнія праваахоўныя органы, так і назапашваць гэтую інфармацыю дзеля таго, каб рашэнні прымаліся ўжо ў той момант, калі Беларусі будзе нарэшце справядлівы суд і незалежныя органы дасудовага расследавання. Я думаю, што калі зараз вас глядзіць нейкі чыноўнік, скажем, мясцовы, які, ну, не ведаюць, удзельнічаць і не удзельнічаць у чымсьці там такім супрацьзаконным, тым не менш большасць іх, яна адчуе, што пасля змены ўлады, пасля прыходу новай каманды адбудзецца нейкая чыстка, нейкія звальненні. Натуральна, што людзей цікавіць быць на працы, мець нейкую пасаду, штосьці вырашаць. Што вы гэтым людзям скажаце? Ну, ці павінны яны хвалявацца? Вось таксама як і АМАП, так? Ці міліцыя, сілавікі, яны лічаць, прынамсі, частка з іх, што калі прыйдзе новая ўлада, то не ведаю, іх там да пажыццёвага зняволення асудзяць, яны будуць вымушаны уцякаць кудысьці. Я перакананы, што тотальных неабгрунтаваных зачыстак не будзе. Вось гэта мы адрозніваемся ад сённяшняй улады, якая проста праводзіць масавыя рэпрэсіі, не разбіраючись, ці чалавек вінаваты ў чымсьці, ці не вінаваты. Нават зачастую прыхільнікі, апошнія, напэўна, прыхільнікі Александра Лукашэнкі трапляюць пад гэты махавік, калі маюць неасцярожнасць выйсці не ў тым месцы, не ў той дзень на вуліцы. Наш падыход будзе базавацца выключна, і рашэнне будзе прымаць выключна незалежны суд. І я б не сказаў, што гэта будзе таксама такі масавы працэс. Ну, на прыкладзе тых жа рэгіёнаў, тут я не беру сілавыя органы, якія запятнаныя, іх, на жаль, кідаюць на гэта выкананне гэтых злачынстваў. А па рэгіёнах энтузіазм у выслужванні і рэалізацыі незаконных дзеянняў падпрымае, ну, літаральна лічаная на пальцах колькасць людзей. І яны проста павінны памятаць, што, па-першае, інфармацыя пра гэта нікуды не падзенецца, што расследаванне так ці інакш будзе, і адносна іх канкрэтных дзеянняў будуць прымацца пэўныя рашэнні. Ну, гэта, зноў-такі, гэта не паралізуе сістэму працы, у тым ліку і мясцовай улады. Мы пра гэта таксама гаворым, бо для людзей ёсць такая засцярога, што вось калі адбудуцца перамены, можа быць, усё пасыпецца. Як бачым, сыпецца ўжо зараз, сістэма ЖКХ не спраўляецца ні з патопамі, ні адключэннем электраэнергіі і так далей. Але я перакананы, што тыя рэформы, якія пройдуць, яны моцна не пахіснуць склаўшуюся сістэму абслугоўвання насельніцтва. Уже сёння трэба думаць пра тыя новыя кадры, якія прыйдуць на замену з карумпаваным чыноўнікам альбо тым прадстаўнікам улады, якія былі заважаныя ў антызаконных дзеяннях. І сёння кожны грамадзянін можа падаць сваё пэўнае CV, заяўку. Я перакананы, у хуткім часе будзе запущены такі конкурс «Кадравы рэзерв», які дазволіць стабілізаваць сітуацыю за кошт новых людзей, маючых адпаведную адукацыю альбо досвед працы, якія прыйдуць на замену людзям задзейнічаным у незаконных дзеяннях на баку дзейнічнага рэжыму. Юрій, мені ще одне питання до вас є. Ось зараз натуральна, по натуральних причинах, докладніше, ось ця активність у регіонах, я маю на увазі протестова, вона зменшилася. Ці ось ви, як представник народного керівництва антикризисного, може, Павло Латушки, у своїй вашій команді, ось які ідеї, як вернуться ось гэтым людям, ну, не надіють, як правильно сказати, імпульс новий до активності, відстоювати свої прави на нові вибори, на спинення гвалту, на покарання винуватих. Я бы не зусім пагадзіўся з тэзай, што зменшылася актыўнасць. Можа быць, якраз такі візуальная частка, калі раней нават в малых гарадах мы назіралі там тысячи людзей, но это был жнівень, якія выходзілі на вуліцу, то зараз все роўна па велізарнай колькасці малых гарадоў працягваюцца выхады. Яны, канешне, абумоўленымі пытаннямі бяспекі іх фармат, але тым не менш грамадскія настроі не змяніліся, бо людзі па-ранейшаму разумеюць, што пры сённяшняй сістэме дзяржкіравання, пры тым тых людзях, якія працягваюць утрымліваць уладу, перспектывы не для Беларусі, не для іх асабіста ў краіне няма. Трэба перамены. І гэтыя людзі будуць рабіць все магчымае, каб перамены як мага хутчэй адбыліся. Задача тут, напэўна, паказаць таксама тыя перспектывы, якія могуць чакаць Беларусь у выпадку зменаў. І от прыватнасці моя праца па рэгіянальным накірунку, яна мае большы акцэнт на тое, як будзе рэфармавацца сістэма, якія правы атрымаюць людзі, наколькі палепшыцца эканамічны стан рэгіёнаў, бо мы таксама плануем выпускаць, падрыхтаваць пэўныя
дорожныя мапы для кожнага рэгіёна па выхадзе з крызісу эканамічнага, які там ёсць. Ось гэта все таксама уносіць пэўную пазітыўны момант у сённяшнюю сітуацыю, бо людзі не сутыкнуцца з нечым нечаканым, нечым страшным у выпадку пераменаў, яны наадварот зразумеюць, што гэтыя перамены трэба набліжаць як мага хутчэй. Вялікі Юрий, нагадаю нашим глядачам, што на сувязі з Варшавы быў Юрий Губаревич, лідар руху за свабоду, чалец асноўнага складу каардынацыйнай рады і адказны за рэгіянальную палітыку у народным антыкрызісным кіраўніцтве, якім кіруе Павел Латушка, а для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневич. Вы глядзелі канал Свабода Прэміум, подписывайтеся на нас, ставьте лайки, заставайтеся разам са свабодай. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.